Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, на нашій духовній зустрічі «Голос душі» під опікою слуги Божого Едварда Войніловича, будівничого Червоного костьола святих Симона і Алени. І сьогодні ми порозважаємо над християнським привітанням, менавіта як християни поміж собою вітаються, прославляючи ім'я Ісуса Христа. Як звучить християнське привітання на різних мовах? Послухайте. Історія і традиція християнського привітання. Любые привітальні слова поміж людьми повинні виходити від щирого серця і промінювати радістю. Чому Євангелие називають радісна новина? Євангелие. Бо це Слово Божие, полное любови и небесной радости, звернутое до человечества и заохвачивает всех нас до небесной радости, життя вечного. «Обвещаю вам великую радость, — сказал анёл, — якая будет для всего народа, хвала на вершинях Богу, а на земле спокой людям доброй воли». Читаем Євангелие святого Луки. Так, небо привітало людей, все человечество на землі в день народження Ісуса Христа. Новина об збавленні. А перед этим, подчас звествування, «Вітай, Марія, повна ласки». Привітання неба нам, землянам. И мы, христиане, протягиваем обвещать эту радостную, добрую новину об збавленні, якою несли, оповещали апостоли, и після їх наступники, як і сьогодні біскупи, митрополити, кардинали на чолі з папами. Мы не можем молчать про то, что бачили и чули, читаем в Деяниях святых апостолов. И мы обвещаем вам радостную новину, вестку радостную. И тому сьогодні ми чуємо про эту радость, як виник зустрічі з Ісусом. Апостол Павел називає радость одним з плодов Святого Духа. Послухайте, а плод Духа – это любовь, радость, спокой, долготерпливость, лагодность, доброня, верность, деликатность. Сутність же християнського привітання поширать поміж людей во всем свете небесную радость об збавленні твоим и моим, брат и сестра. Бо это разбурает дьявольскую задуму супроть Божского володарства. «Видаліте злого з вашого осероддя, – каже Господь в книзі повторного закону в 13 розділі». Бо що означає слово «вокличу»? Володар нам Христе завсюди і всюди. Завсюди і всюди. Перемога. Что означает слово «хвала Иисусу Христу»? Навеки вечная. Амен в перекладе означає «нехай так станеться», «нехай так буде». Ісус каже апостолам подчас свого вознесення на небо. Послухайте. Тоді Ісус наблизився до їх і сказав: «Дадена мне всялякая влада на небе и на землі. Дик ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх у ім'я Отця і Сина і Духа Святого». Так что слово похваленства, якими вітаем другого человека, это евангелизация, несение доброй, радостной новины ближнему. Дух этих слов пронизывает, наполняет всю земную простору, як промень серед темной ночи. Кто уверує, чуем, читаем так само в Євангелії святого Марка,
хто абвяшчаеце Евангелие всялякому стварэнню, хто поверыць і ахрысціцца, будзе збавлены, а хто не поверыць, будзе асуджаны. А як віталіся паміж сабою першыя хрысціяне, а правільней сказаць, як перадавалі нябесную радасць, Божую радасць іншым? На ўсходзе у яўрэяў прывітанне было вельмі доўгім і многаслоўным, як гэта мы чытаем в Святым Пісанні, бо нават Езус звяртаў увагу апосталам: в дарозе нікога не вітайце. Паслухайце, это таксама важны момант в нашым хрысціянскім жыцці. У які б дом не ўвайшлі, спачатку скажыце: спакой гэтаму дому. Калі будзе там сын спакою, то на ім спачне спакой ваш. Калі зне, то вернецца да вас. Вось, шановныя, адкуль прыйшла да нас традыцыя прывітання такімі словамі? Это словы самога Езуса Хрыста, Евангелие ад святога Лукі. І мы, калі ўваходзім в які дом, трэба казаць: спакой ці мір гэтаму дому, паводле Евангелия. Гаспадары адказваюць: і ўсім, хто ўваходзіць у яго. Пасля вітаемся словамі пахваленства: хвала Езусу Христу, ці хвала Ісусу Христу. Пальмовая нядзеля. А як народ вітаў Езуса, Сына Божага? Віталі галінкамі пальмаў, гучнымі словамі «Гасанна», абвяшчаючы, што ён Месія. А што азначае гэты вокліч «Гасанна»? Выратуй нас, дапамажы нам. Так віталі калісьці цара Давіда. Гасанна, выратуй ад каго? Ад сатаны, граху і смерці вечнай. Святы пацалунак быў звычайным прывітаннем паміж хрысціянамі. Адзін з дакументаў ранняга хрысціянства дае наступную інструкцыю: няхай мужчыны даюць мужчынам, а жанчыны жанчынам пацалунак Гасподні. В Рыме и Римской империи жовнеры и подданные вскликали: «Аве Цезар, моритурите салютант». «О Цезар, тыя, хто памірае, вітаюць цябе». Пашырэнне хрысціянства і веры ядналі вызнаўцаў і народы духоўна, ставала в абароне хрысціянскіх каштоўнасцей. Сам Гасподь наткнуў апостола Павла, каб некалькі разоў напісаў у сваіх пасланнях вызнанне боскасці Езуса Христа. Славім Езуса Христа, бо в ім признаем Бога і Збавителя душ наших. Послухайте, вось тут мы яднаемся сапраўды в этой ласцы Божай і Божай милосердности. Так кожна, хто визнає мяне перед людьми, і я признаю перед Айцом моїм, який у небесах. А хто одрокся б ад мяне перед людьми, от того і я одракуся перед Айцом моїм, який у небесах. Калі ж было прийнято і затверджено вітання в сьогоднішній формі? Першого мая 1827 годзе з'явіўся запіс аб тым, што ў касцёлах быў зачытаны папскі ліст Льва XII, які рэкамендаваў вітаць адзін аднаго на вуліцах і в домах такімі словамі: «Ляудетур Єсус Христос, ін секуля секулорум. Амен». Хай будзе праславлены Єсус Христос, на веки вечныя. Амен. А в сучаснай версіі нашай перакладу «Хвала Єсусу Христу». За выкарыстанне гэтага прывітання
атрымлівалі 100 дзён адпусту. 50 дзён таму, хто гаварыў, і 50 дзён таму, хто адказваў. Вітаючыся так, вы спрыяеце неба бліжняму ад пустовыя заслугі. Паслухайце апошняе слова цяжка хворага хрысціяніна. Перед аперацыяй рака языка хірург кажа хвораму: скажы апошняе слова, бо больш не зможаш гаварыць. Хвала Езусу Христу, прамовіў хворы. Многія лісты пачыналіся менавіта са словаў пахваленства, а сёння нават нашы праз інтэрнэт перапіскі. Гэтае хрысціянскае прывітанне было перакладзена на ўсе мовы свету. Цяпер жа ў сучасным практыкаванні у нас у Беларусі гучыць так: хвала Езусу Христу, навекі вечныя, амен. Напрыканцы 90-х, з адкрыццём нашай краіне новых касцёлаў і прыходу в духовныя сферагі маладых святароў, в святынях Беларусі адчулася моцная патрэба роднай матчынай мовы. Гэта былі складаныя часы, перабудовы, не толькі ў вяртанні, разумей, адваяванні зняважаных святыняў і пабудове новых, але прысутнічаў яшчэ і супраціў беларускай мовы, духовнай прасторы, народнай мовнай прасторы, уплыву як з захаду, так і з усходу, які моцна адчуваўся і моцна ўздзейнічаў на нашу камісію ў перакладзе касцёльна-літургічных тэкстаў на родную мову. Рэха ўплыву тых часоў адчувалася да сённяшняга дня в розных рэгіёнах краіны. Бо працэс станаўлення матчынай мовы ў касцёле працягваецца. Прыведу вам толькі адзін прыклад з прыкладаў гісторыі станаўлення словаў пахваленства на працягу многіх гадоў. Маю на гэта маральнае права, бо з дазволу і благаславлення касцёльных уладаў ствараліся першыя пераклады малітоўнікаў, літургічных кніг, якія выдаваліся ў чырвоным касцёле святого Сымона і святой Алены. Дык вось, у тыя часы ў касцёлах і дамах Беларусі каталікі віталіся па-польску або па-руску. Першы пераклад пахваленства быў зроблены в канцы 90-х з польскім акцэнтам: «Хай будзе пахвалёны Езус Христос». Наступныя ўвядзенні на працягу некалькі гадоў, напрыклад, другі в скарачэнні «Пахвалёны Езус Христос». Трэці пераклад больш набліжаны да беларускага духу «Хвала Езусу Христу» і паралельна тут жа «Хвала Ісусу Христу», бо такое прывітанне больш аб'ядноўвае ўсіх хрысціянаў на нашых землях і не супярэчыць беларускай мове. І ў залежнасці, дзе і каго вітаем, праваслаўных ці каталікоў, выбірай і карыстайся. Чацвёрты варыянт паўстаў спантанна сярод людзей і стыхійна прыняўся. Скарачэнні і літургічная камісія да гэтага не мае аніякага дачынення, а менавіта хвала Христу. Прыгожа, пабожна. Але, як бачыце, на сённяшні дзень мы маем дзве формы хрысціянскага прывітання, і слава Богу. Але тут крыюцца два сакрэты, пра якія трэба сказаць. Пра першы сакрэт можна лёгка здагадацца, а менавіта: чаму вітаемся скарочанай формай «Хвала Христу»? Бо гэта нейтральная форма прывітання, якая падыходзіць і для каталікоў, і для праваслаўных. Як бы хочам аб'яднацца
бо православным не вельмі падабаецца, не понимают слова Иисус. А назвать Иисуса Иисусом католики покрывдятся за поклон православный Бог. Отже, головной причиной першого секрету наша белорусская соромливость, стеснительность. Згодний. Такое привітання має право бути. І все ж, похвально і пожаданно говорить повну форму християнського привітання. Разумей, прославлення імені Єсуса. Послухайте, як звертається до народа шановний митрополит Мінсько-Могилівський архібіскоп Юзеф на урочистості Буцтовського фесту. Хвала Єсусу Христу! Послухайте, як звертається до народа новообраний папа Ян Павел II в своїм часі. 16 кастричника 1978 годі новообраний папа Ян Павел II привітав сотні тисяч вірників на площі Святого Петра. І які ж були перші його слова? «Сія лодато Джезу Христо». Хвала Єсусу Христу! Sia lodato Gesù Cristo. Sempre sia lodato. Сотні мільйонів, мільярд вірників по телебаченню, радіо во всім світі почули і відказали кожний на своїй матчиній мові. На веки вічне Амен. Чи ж гэта не цуд? Так что землю опоясывают, окаляют не только интернет, космичные корабли, станции с ихними сигналами, але и прославление имени Сына Божьего Иисуса Христа. Дик ось, другий секрет, який не менее поважний, який нельзя ігнорувати. Напоминаю, які слова християнського привітання були прийняті папом Львом XII і нададені відпусти «Ляудетур Єсус Христос». За прославлення ім'я Єсуса. Ты не скажешь по латыни «Ляудетур Христос». И тут, подумайте, мы менавіто отчуваем эту великую ласку. «И сказал анёл, не бойся, Мария, бо знайшла ти ласку у Пана, вось зачнеш во влонні своїм, і народиш сина, і даси йому ім'я Єсус». Ось тут ми так само чуємо ще один такий акцент, бо менавіта заохочує нас до гэтага, і гэта значить, проповедуем, тому коли ти вуснами своїми будеш визнавати, що Єсус є Паном, і в серці своїм вірить, що Бог воскресив його, будеш збавлений. І ось це великий Божий дар. І нехай же ласка Божия дійничає, бо каб на ім'я Єсуса схилилося кожне колено, створенням небесних, земних і підземних, і каб кожний язик визнавав, що Паном есть Єсус Христос, для хвали Бога Отца, читаем посланні апостола Павла до Филиппянов. І менавіта, коли вуснами будем визнавати, і так само слухайтеся ще такий 10-й момент розважання, де
заохочує нас задуматися. Ян сказав йому: наставник, ми бачили чоловіка, який в ім'я Твоє виганяв злих духів, і забороняли йому, бо не ходив з нами. А Ісус сказав: не забороняйте йому, бо ніхто, хто учинив чуд в моє ім'я, не зможе одразу злословити на мене. Ось які ласки ми чуємо і розважаємо. Слово «Христос» означає «помазанник» і з'являється титулом, а не іменем. У єврейській мові йому відповідає слово «Машеах», що означає «Мессія». В старожитному Ізраїлі помазанники називали царів, першосвяторів і пророків, яких помазували на служення освяченим ялеєм, що символізувало Божє благословення. Спочатку Ісус був названий народом і учнями як Ісус з Назарета, чи Ісус син Йосифа. Після смерті крижової і воскресення почав називатися Ісусом Христом, що значить Ісус Месія. У листах апостола Павла частей за все менавіта ми читаємо про ці доброти і ласки. І тому, коли ми молимося в молитві «Вітай Марія», ім'я Єсуса, коли молимося вірою і в Єсуса Христа, Сина Його одиного. І так, шановні, хвала Єсусу Христу, на веки вечные. Аминь. И это прославление имени Збавителя в окаймгненне окаляє весь земний шар лаской Божого благословлення. Тому схилим чоло і ще раз откажем на привітання шановного митрополита Юзефа. Хвала Єсусу Христу!